Што вядома пра трагедыю, якая адбылася на рэйсе Белавія? Якія нядобрыя сігналы абяцаюць бяду і Беларусі і яе суседзям, а таксама супраць каго Сяргей Ціханоўскі пачаў свой новы крыжовы паход? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Абсалютна без усякіх афіцыйных папярэджанняў у Маскву прыляцеў дырэктар амерыканскага ЦРУ Джон Рэдкліф. У Вашынгтоне увогуле не далі з гэтай нагоды ніякіх каментарыяў, а ў Крамлі візіт нечаканага госця пацвердзілі, але патлумачылі яго звычайнымі кантактамі паміж спецслужбамі. Вось толькі гэта зусім не шараговая падзея. За ўсю гісторыю кіраўнік ЦРУ наведваў Расію ўсяго толькі 3 разы, і гэты стаў 4-м. Кожны з прыездаў тычыўся нейкіх сур'ёзных падзей, ну а цяперашні неспадзяваны візіт усхваляваў усіх па відавочнай прычыне. У мінулы раз кіраўнік ЦРУ наведваў расійскую сталіцу ў лістападзе 2021 года, калі амерыканцы ўжо дакладна ведалі, што Крэмль рыхтуецца напасці на Ўкраіну. Тагачасны кіраўнік ведамства Уільям Бёрнс адмыслова прыязджаў, каб асабіста паведаміць Пуціну і яго атачэнню, што планы Крамля ўсім вядомыя, а таксама папярэдзіць пра наступствы ў выпадку развязвання паўнамаштабнай вайны. Як бачым, тады гэта Крэмль не стрымала. Ну а цяпер у расійскім грамадстве чакаюць нейкай нядобрай актыўнасці ўжо ў самы бліжэйшы час, пасля парламенцкіх выбараў, якія пройдуць у верасні. Ходзяць чуткі пра магчымую вялікую мабілізацыю, пра што папярэджвала таксама і разведка Ўкраіны. У сувязі з гэтым многія пачалі непакоіцца. А для чаго канкрэтна будзе праведзеная тая мабілізацыя? Для ўмацавання расійскай групіроўкі ва Ўкраіне альбо для чагосьці іншага, напрыклад, для нечаканага удару па краінах Балтыі. А гэта значыць, што ў той ці іншай ступені у канфлікце зноў будзе задзейнічана і Беларусь. І тут важна разумець, што канкрэтных прыкмет таго, што Пуцін гатовы ваяваць на 2 фронта, пакуль няма, але ж сігналаў, што і сапраўды рыхтуецца нешта дрэннае, вельмі шмат. І візіт кіраўніка ЦРУ стаў якраз адным з пацверджанняў, што варта рыхтавацца да найгоршага. Але пытанне, каму рыхтавацца, пакуль што застаецца адкрытым. Ну а пакуль усе чакаюць ад Расіі чарговай вялікай бяды, Крэмль працягвае ладзіць кропкавыя дыверсіі. У Еўропе спрабавалі падарваць 4-ты толькі за гэты месяц ваенны завод. Гэтым разам адбылася спроба падпалу завода беспілотнікаў у Славакіі. Гаворка пра прадпрыемства, якое належыць украінскай кампаніі і знаходзіцца ў горадзе Прэшаў. На аб'екце працавалі каля 70 супрацоўнікаў, а кошт маёмасці ў цэху складаў дзясяткі мільёнаў еўра. У выніку злачынства атрымалася прадухіліць, і 2 падазраваных у планаванні дыверсіі затрымалі ў Славакіі, а яшчэ аднаго ў Германіі. Паліцэйскія канфіскавалі ў іх гаручую сумесь, інструменты, мабільныя тэлефоны, відэакамеру і нават план дзеянняў. Пазней стала вядома, што канфіскаваная гаручая сумесь была напалмам. Да гэтага ў Еўропе адбылося яшчэ некалькі інцыдэнтаў на прадпрыемствах, звязаных з пастаўкамі зброі ўкраіне. Так, 15 жніўня ў Таліне адбыўся падпал будынка, які выкарыстоўвае эстонская кампанія Milrem Robotics, якая вырабляе ваенную робататэхніку, а таксама пастаўляе свае сістэмы Кіеву. Пазней у Латвіі затрымалі 3 мясцовых грамадзян па падазрэнні ў арганізацыі гэтага падпалу. Але ж эстонскія ўлады кажуць, што расследуюць магчымую датычнасць Расіі да гэтых злачынстваў. Ну а 13 жніўня на італьянскім заводзе недалёка ад Рыма адбыўся магутны выбух. Прадпрыемства, якому належала вытворчасць, таксама ўваходзіць у абаронны холдынг, які пастаўляе зброю ўкраіне. А канкрэтна завод пад Рымам вырабляў боепрыпасы для сухапутных і ваенна-марскіх сілаў. 4-ты эпізод адбыўся 10 жніўня, калі пажар пачаўся на тэрыторыі прадпрыемства каля вёскі Беліца ў Балгарыі. Каля 300 работнікаў прадпрыемства эвакуявалі. Завод належыць балгарскаму зброеваму магнату Эмільяну Гебраву, чые кампаніі пастаўлялі ўзбраенне ўкраіне яшчэ з 2014 года. Прычыны пажару цяпер расследуюцца. Проста падчас палёту на борце самалёта Белавія здарылася трагедыя. Самалёт, які ляцеў з Шарм-эль-Шейха ў Мінск, ужо праз 2 гадзіны здзейсніў вымушаную пасадку ў Турцыі, а прычынай стала праблема са здароўем аднаго з пасажыраў, якому раптам стала кепска. У выніку дапамогу мужчыну аказвалі 2 медыкаў, якія таксама ляцелі тым жа рэйсам, а пасля экстраннай пасадкі пасажыра перадалі турэцкім урачам, але нягледзячы на ўсе высілкі, выратаваць яго, на жаль, не змаглі.
Сергей Ціханаўскі абурыўся беларускімі журналістамі, а таксама расказаў, колькі грошай яму заплаціў YouTube і колькі пайшло на яго свята. Прычым былы палітвязень адрэагаваў менавіта на публікацыю нашай Нівы пра адзначэнне ім у Лос-Анджелесе дня нараджэння. Яго абурыла тое, што ў загалоўку прысутнічала словазлучэнне з размахам. Як сцвярджае Ціханаўскі, асабіста ён патраціў на гэты вечар усяго $130, якія пайшлі на газіроўку і некалькі пляшак алкаголю. А памяшканне яму дапамаглі арганізаваць сябры, якія таксама прынеслі некалькі тартоў і яблыкі. Таму, хоць на дзень нараджэння і сабралося каля 50 чалавек, ніякага размаху, маўляў, не было. Аднак гэтая сітуацыя стала для Ціханаўскага нагодай, каб паразважаць увогуле пра грошы і фінансаванне. Ён запэўніў, што сам ніякіх грантаў не атрымлівае, а грошы ў яго ад блогерскай дзейнасці і добрых людзей. Цытата. «Нядаўна YouTube выплаціў мне трохі менш за $40 000 рэкламнага даходу, налічанага яшчэ за 2020 год. Акрамя таго, пасля майго вызвалення мне дапамагалі прадстаўнікі беларускай дыяспары і бізнесу, людзі, якія цэняць тое, што я зрабіў, і я ім за гэтую дапамогу шчыра ўдзячны». Канец цытаты. Затым Ціханаўскі абрынуўся з крытыкай на журналістаў і блогераў, якія, цытата, атрымліваюць фінансаванне ад еўрапейскіх і іншых заходніх арганізацый, але на яго думку не рупяцца пра захаванне хаця б базавых журналісцкіх стандартаў. Таму ў Сергея саспела ідэя сабраць пабольш такіх фактаў і паслаць іх заходнім партнёрам, каб тыя зноў, цытата, улічвалі якасць і адказнасць атрымальнікаў пры прыняцці рашэнняў пра далейшае фінансаванне. Але аднаму такую задачу пацягнуць складана, таму Ціханаўскі просіць падтрымкі ў грамадскасці, заклікаючы яе збіраць і высылаць яму усе факты, спасылкі і доказы. Кішэнны лукашэнкаўскі дэпутат Олег Гайдукевіч нечакана зноў усхваляваў увесь беларускі інтэрнэт. На гэты раз нагодай стаў кароткі відэаролік, у якім Гайдукевіч задаецца нечаканым пытанням. Маўляў, а ці не варта змяніць беларускае заканадаўства і абавязаць разведзеных бацькоў плаціць аліменты не да 18 гадоў дзіцяці, як цяпер, а да 21. Відэа сабрала ўжо 300 000 праглядаў і некалькі тысяч каментарыяў. Прычым жанчыны падтрымліваюць такую ідэю, а мужчыны ў асноўным выказваюцца супраць. На Гомельшчыне зафіксавалі ўспышку небяспечнай хваробы. Улады прымаюць меры, але, як звычайна, афіцыйна нічога нікому не кажуць. Еўрарадыё са спасылкай на дакументы, атрыманыя ад Белпол, паведамляе пра ачаг афрыканскай чумы свіней, выяўлены ў Петрыкаўскім раёне Гомельшчыны. Аб гэтым паведамляецца ў даведцы абгрунтаванні да рашэння райвыканкама, падрыхтаванай галоўным ветэрынарным урачом раёна Міхаілам Мазуркевічам. У выніку ў адной з вёсак абвешчаны каранцін. У суседніх населеных пунктах уведзены рэжым пагрозлівай зоны, а тэрыторыя ўсяго раёна абвешчаная зонай назірання. На перыяд каранціну ў ачах захворвання забаронены ўваход і ўезд старонніх асоб і транспарту, вываз жывых свіней і прадуктаў забою, вываз свінагадоўчай сыравіны і кармоў, перагрупоўка жывёл, а таксама нарыхтоўка і рэалізацыя свініны ды іншай жывёлагадоўчай прадукцыі. У пагрозлівай зоне і зоне назірання уведзеная забарона на гандаль свіннямі і прадуктамі іх забою на рынках, забарона на правядзенне кірмашоў і выставак з удзелам жывёл, а таксама абавязковы ўлік усяго пагалоўя свіней у асабістых гаспадарках насельніцтва. Як вынікае з дакументаў, раней ужо было прынята рашэнне аб ліквідацыі усяго пагалоўя свіней на падворку, дзе выяўлена захворванне. Ветэрынарнай службе таксама даручана абследаваць усе прыватныя падворкі ў населеным пункце і правесці тлумачальную работу жыхарамі па пытаннях прафілактыкі афрыканскай чумы свіней. Акрамя таго, было прынята рашэнне аб знішчэнні ўсіх бадзяжных жывёл на тэрыторыі вёскі. І тут, напэўна, важна дадаць, што для чалавека афрыканская чума свіней небяспекі не ўяўляе, а вось жывёл ад яе выратаваць немагчыма. Ані лекаў, ані вакцыны не існуе, там усё заражанае пагалоўе цалкам падлягае знішчэнню. Бесперапынныя вучэнні па падрыхтоўцы да вайны цяпер ідуць нават з удзелам следчых. Адмысловыя зборы, у якіх удзельнічалі таксама і байцы спецназу, цяпер прайшлі ў Мінску. Падчас трэніроўкі следчыя вучыліся вызваляць нейкі пункт ад захапіўшых яго злачынцаў. Што цікава, міліцыя тым часам працягвае рыхтавацца не да атакі знешніх ворагаў, а да разгону пратэстаў унутры Беларусі. І цяпер чарговы этап такіх трэніровак прайшоў у Мінскай вобласці. Прычым удзел прынялі ўсе галоўныя
былыя кіраўнікі міністэрства ўнутраных спраў. Быў міністр Іван Кубракоў, яго намеснікі Карпянкоў і Назаренка, а таксама рэгіянальныя кіраўнікі. Прычым, паводле Кубракова, сілавікі цяпер адпрацоўваюць свае дзеянні на выпадак захопу буйных прадпрыемстваў нейкімі дыверсантамі. Таксама міністр паабяцаў, што бліжэйшым часам асабіста праверыць фізічную падрыхтоўку ўсіх кіраўнікоў свайго ведомства, у тым ліку і генералаў. Беларускі добраахвотнік ледзь не нарабіў бяды ў Харкаве. Ён быў затрыманы паліцыяй і ўзяты пад варту. Падрабязнасці гэтай дзікай гісторыі расказала радыё «Свабода». Асобу галоўнага героя не называюць, але вядома, што ён беларус, які служыць у замежным легіёне галоўнага ўпраўлення разведкі Мінабароны Украіны. Уначы ён прыйшоў у жылы дом у Харкаве, маючы пры сабе зброю, і нібыта кінуў у пад'езд гранату. Калі прыехалі сілавікі і прапанавалі яму пакласці зброю і здацца, то беларус у адказ зрабіў яшчэ адзін стрэл з аўтамата. Перамовы з ім працягваліся больш за 4 гадзіны, і ў выніку мужчыну ўсё ж угаварылі скласці зброю, пасля чаго яго затрымалі. Цяпер ён пад вартай як фігурант справы аб асабліва злосным хуліганстве. За такое свеціць ад 3 і да 7 гадоў калоніі, але сам беларус віны не прызнае і сцвярджае, што абараняўся ад нападу нейкіх невядомых. Абвешчаны Лукашэнкам год беларускай жанчыны, чым далей, тым больш здзіўляе ініцыятывамі чыноўнікаў. Цяпер у Дзяржынску вырашылі паставіць 4-метровую скульптуру ў выглядзе жаночай фігуры з вянком на галаве і каласамі ў руках. Але галоўнае пытанне тут выклікае не выгляд помніка, а яго цана. На ўсё гэта з бюджэту пойдзе 570 000 беларускіх рублёў, якія відавочна можна было выдаткаваць на нешта больш карыснае. Але ж мясцовыя чыноўнікі рапартуюць, што рашэнне ўжо прынятае і помнік дакладна ўсталююць да абласных дажынак, якія пройдуць у райцэнтры 19 верасня. Ураджэнец Беларусі і пераможца Еўрабачання нарэшце знайшоў сваё каханне. 40-гадовы спявак і скрыпач Александр Рыбак прызнаўся, што сустракаецца з 30-гадовай шведскай опернай спявачкай Эбай Лейнку, і ў іх усё сур'ёзна. Вядома, што пара пазнаёмілася ў інтэрнэце, а пасля сустрэліся жыўцом, ну і ў выніку закруцілася. Дарэчы, Эба ў сябе на радзіме таксама зорачка. Яна атрымала некалькі музычных стыпендый і ўзнагарод для маладых оперных выканаўцаў, а таксама уваходзіць у вакальны ансамбль пры каралеўскім палацы ў Стакгольме. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.